Вітаю вас, гэта пара. По-мойму, рэжым у Беларусі здорава падставіўся. Прытым публічна, по-мойму, у Крамлі маюць вельмі зласлівыя намеры датычна будучыні Александра Рыгоровича. Памятаеце, на мінулым тыдні я рабіў аналітыку пра тое, што ўкраінцы рыхтуюць крэатыўную аперацыю. Ну, з месцам, дзе эта аперацыя будзе праводзіцца, мы не ўгадалі. Это здарылася ў Курскай вобласці. Прытым паглядзіце, якія маштабы, якія могуць быць цікавыя наступствы. І вось датычна будучыні нам дапамагаў разабрацца генерал, экс-намеснік кіраўніка СБУ Віктор Ягун. На рацыі выйшла інтэрв'ю, поўная версія ў апісанні да гэтага відэа. Дык вось давайце паразважаем пра будучыню, якія павароты могуць чакаць Беларусь. Ну, украінцы праявілі крэатыў, якога даўно не было ў гэтай Курскай вобласці. Я думаў, зойдуць на некалькі гадзін, там на суткі, псіхалагічная аперацыя, там нейкія сілы расейцаў адцягнуць. Ну, па-мойму, украінцы затрымаліся, па-мойму, ўсё вельмі сур'ёзна. Такое атакі маштабнай на расейскую тэрыторыю не было з часоў Другой сусветнай вайны. У Пуціна паніка, я ў гэтым перакананы. Там справа папахвае ўжо дэстабілізацыя. Хто вінаваты? А Z-каналы ў адкрытую пішуць, ну, часам, канешне, там ёсць дыалог, што Лукашенко вінаваты. А чаму вінаваты? А давайце прыгадаем 13 ліпеня, калі Лукашенко публічна перад камерамі зрабіў заявы, што з Украінай ўсё чыкі-пыкі, адводзім войскі мы, і украінцы адводзяць свае войскі ад мяжы з Беларусю. Яны-то войскі адвялі. І што атрымліваецца? Прывялі ў Курскую вобласць? Ну, по-моему, проблемы у Лукашенки. Давайте пригадаем ягонные выказывания и выказывания шефа КДБ Ивана Терцеля. После определенной нашей работы украинцы свои вооруженные силы и дополнительно войска, которые они перебросили к нашей границе, это было немало тысяч человек, они от границы отвели и вообще вывели из зоны белорусско-украинской границы. Ситуация стабилизирована на белорусско-украинской границе, войска их отведены, поэтому, ребята, посмотрите, наши войска нужно убирать. Вы помните, что накануне нашего праздника, в период торжественных мероприятий, глава государства, в том числе, обратился к украинской стороне с определенной озабоченностью, предосторожениями. Отмечаем, что эти меры, которые были приняты, они соответствовали складывающейся обстановки. В целом, это задача главы государства о недопущении эскалации, о адекватном действии и демонстрации нашей миролюбивой позиции. Они возымели действие. Мы отмечаем, что украинская сторона вела себя сдержанно. И где-то с 3-4 числа нашей внешней разведкой зафиксированы отвод этих подразделений с приграничных районов Республики Беларусь. Они убыли в места постоянной дислокации. Ну, бачыце, як Лукашенко разруліў усё прыгожа, а? Украінцы адвялі войскі ад мяжы, войскі з'явіліся ў Курскай вобласці. Я мяркую, што ў Крамлі незадавальненне Лукашэнкам будзе толькі нарастаць, бо ў Крамлі сур'ёзныя праблемы. Што паказала гэтая аперацыя? Яна паказала, што на гэтых памежных тэрыторыях у расейцаў нічога няма. Украінцы ж не наступалі 100-тысячнай групіроўкай, там жа гутарка шла максімум пра 1000 людзей. І не змаглі стрымаць да гэтай пары. Пра які ўвогуле наступ на поўнач Украіны, там на Сумшчыну, гаворкі не можа весціся. У расейцаў кепскія справы, па-мойму. Найлепшы поспех у іх на Данеччыне, так, вось гарады Тарэцк, цяжка іх там стрымліваць каля таго Тарэцка, Канстанцінаўка, дзе была база ў палка Каліноўскага, там будынкаў няма, з аблічча зямлі сціраюць гарады. Там у расейцаў быў поспех, а зараз украінцы адцягнулі рэзервы адтуль, там наступ сарвалі, атрымліваецца. Это таксама вялікая праблема. І я прыгадваю тэорыю палітычнага цыклізму Ахіезера, што па такіх самых пазітыўных сцэнарах рэжым Пуціна можа дэстабілізавацца ў верасні гэтага года, і пачынаю разумець, што, а можа быць, спрацуе такі вось навуковы падыход, што працэсы пэўныя пачаліся. І гэта толькі пачатак. Пра Крым мы гаварылі ў папярэдніх відэа. Там, вы разумееце, туды ж расейцы перасялілі блізу 1 мільёна чалавек цывільных, ну і там всякія сваякі вайскоўцаў і гэтак далей. Ну, украінцы маюць магчымасць як мінімум
перарэзаць лагістыку, туды не зможа паліва паступаць, там прадукты і гэтак далей. Там пішчаць пачнуць па поўнай праграме. Яшчэ адна крыніца для дэстабілізацыі. А яшчэ украінцы рыхтуюць нейкі іншы крэатыўны ўдар. Пра гэта падказвае генерал Віктор Ягун. Це така гра в довгу. І вона може бути як тактичною, в плані того, що ми зайшли, відтягнули якісь там сили, вони забрали резерви з одного участку, перекинули на інший, так і стратегічною. Стратегічною – це коли ми здійснимо те, що не зробив Пригожин, підемо до тих пір, поки ми можемо йти, там закріпитися, не збираючись нікуди йти. І казати, да, давайте будемо торгуватися, хто що передавати. Каже, ну ви ж так хотіли. Будемо бити там, де тонко. А тонко якраз у них в Криму, тонко у них по прикордонню їхньому, які вони взагалі не можуть захистити і не можуть забезпечити. Тому нехай чекають удару ще десь в якомусь місті, в якому вони точно не можуть забезпечити нічого. По-мойму, відавочна, што Курская вобласць гэта пачатак нейкага маштабнага плану Украіны па дэстабілізацыі Расійскай Федэрацыі. Нават калі іх там праз нейкі час адтуль выштурхнуць, то гэта толькі пачатак і вельмі будуць цікавыя падзеі адбывацца. А Лукашенко разумее, што ён здорава ўліп, што ўвогуле над ім навісла чорная хмара, я в этом перакананы. Вельмі дыскамфортна ён сябе адчувае. І ёсць неправераная інфармацыя, што прапаноўвае Крымлю, а давайте я адпраўлю ў Курскую вобласць, каб стабілізаваць сітуацыю, сілы спецыяльных аперацый. Хай адпраўляе, дарэчы, это тыя, што ў 2020 годзе там поўным ходам разганялі пратэсты, нават забівалі людзей, і нароўні за мапам. Хай адпраўляе. І супрацьпаветраную абарону ён туды хоча адправіць. Ну і гэта, ведаеце, можа канфігурацыю вельмі сур'ёзна змяніць. Такая вымушаная мера, відаць, што была дамоўленасць все-таки пра наступ з тэрыторыі Беларусі, і каб адсюль не прымусілі наступаць, то от ён адправіць туды ў Курскую вобласць. І все адно это можа канфігурацыю змяніць сур'ёзна, таму што цынкавыя труны пойдуць у Беларусь. Гэта вялікая праблема. А таксама украінцы могуць ужо на гэты раз падобнага не дараваць і ударыць па ключавых прадпрыемствах, а гэта вельмі сур'ёзныя эканамічныя рызыкі. Ну, канешне, кепска, што украінцы там разбамбяць, напрыклад, ключавыя прадпрыемствы для беларускай эканомікі. Яны ж у будучым нам спатрэбяцца. Ну, вайна, што ты паробіш? Увогуле, якія працэсы могуць пачацца ў Беларусі, таксама тлумачыць Віктор Ягун. Ментально, якщо з'явиться перші 1000 грубів в Білорусі, Білорусь зовсім інакше буде реагувати, ніж це реагує глибинна Росія. Вони чітко поставлять питання, що ми робимо в Україні, на які підстави ми туди полізли, і що ми там хочемо довести. Ми хочемо там зробити ще одну якусь владу, поміняти владу. Що поганого було до того, як ми туди не полізли? Чому? Тому що ми тут ближче, і ми ментально ближче. Тому і це Лукашенко, до речі, розуміє. Може, в Москві не розуміють. Лукашенко дуже чітко розуміє, що будь-які втрати білоруської армії і будь-які перші груби в селах і містечках просто призведуть до такого соціального вибуху, на який, точно, навіть не буде подібним на 2020 рік. Я чуў гісторыі, што калі вы былі намеснікам кіраўніка службы бяспекі Украіны і нават пасля гэтага, вы бывалі ў Менску і мелі кантакт з тады яшчэ калегамі з беларускага там ці лукашэнкаўскага КДБ. Як вы думаеце, якія ў іх рэальныя настроі сёння? Яны вось на 100% такія вось неафашысты, неасталіністы Расію падтрымліваюць? Ці калі запахне смажаным, будуць гатовыя мяняць парасончыкі з расійскага на українсько-заходнє? Не знаю, чи вони готові міняти на українське, але то, що вони не підуть з Росією, це однозначно. А тоді, коли справді я був в складі делегації, яка починала контакти з Росією і пред'являла їм претензії по тих чи інших питаннях, це були попередні контакти, які потім виявилися в звинувачення Російської Федерації міжнародним судом по тероризму, по іншим там напрямкам. То ці контакти проводилися на
базі Міністерства закордонних справ Білорусі. І я в один із приїздів попросив офіцера безпеки, який був, ні, не офіцера, а представника КДБ Білорусі, який офіційно був в Києві, організувати зустріч з кимось від керівництва КДБ Білорусі. Мені просто цікаво було подивитися їм в очі. Ми поговорили буквально десь, може, півгодини, 40 хвилин, не більше. Тому мінялися сувенірами, та й розійшлися. Основна річ, яка їх цікавила, чому ми повірили добробатам, так? Я їм сказав, що, каже, слухайте, каже, якщо ви опинитеся в ситуації, коли вам не буде на кого спертися, а армія буде або заражена бацилою, не знаю, якихось там мирних домовленостей, або вона просто буде проти держави, як такої, то виявиться, що ті націоналісти, ті радикали, яких ви тут намагаєтеся прищучити і ганяти, це будуть єдині люди, яким болить за Білорусі, які готові йти за нею вмирати. Як не дивно. Якщо ви цього не зрозуміли, я просто, мені шкода вас всіх. І вони, я так зрозумів, що вони не зрозуміли цього, що я їм сказав. Вони не готові до якихось там радикальних дій. Скоріше всього, що вони просто позакриваються в кабінетах або повтікають на свої квартири дачі і будуть чекати, коли їх будуть обдзвонювати і запрошувати назад на роботу. Датычна сілавікоў, у тым ліку карнікаў, усё-такі ёсць. Яны перакананыя, дзе вы будзеце мець кадры, нават калі ў Беларусі здарацца перамены. А што вы будзеце рабіць з гэтымі агромістай колькасцю міліцыянтаў? Яны ж створаць там злачынныя банды і гэтак далей. Я, канешне, перакананы, што павінная быць жорсткая ілюстрацыя пасля ўсіх наробленых злачынстваў. Без вайны арганізаваць дэмаграфічны крызіс. Тут ж мільён людзей, магчыма, з Беларусі выехала. Сотні тысяч гэта 100%, так? Самых карысных людзей для эканомікі. Як это увогуле можа быць без вайны, каб такое здарылася? Вы ж будучыню Беларусі пад пагрозу паставілі. Вы ж спрыялі генацыду беларускага народа. У нас жа палітвязняў рэальная колькасць можа быць блізу 10 тысячаў. У будучым зробім відэа з абазнанымі замежнымі экспертамі, колькі можа быць палітвязняў у Беларусі. Вы ж забіваеце людзей. Вы думаеце, вы выйдзеце сухімі з вады? Я думаю, это будзе вялікай памылкай. Это затармазіць проста Беларусь. Яны ўсё адно, значыцца, прабяруцца ў цэнтры прыняцця рашэнняў, як это было ў многіх краінах. І Беларусь затармозіць, не атрымаецца імклівага росту, таму што гэтая банда будзе это все стрымліваць і будзе між імі карпаратыўная салідарнасць. Таму аналагі беларускага Масада, люстрацыя ўсіх разгледзець з лупай, і калі будзе бачна, што асоба імкнулася не запэцкацца ў крыві па самыя локці, тады, можа быць, можа працаваць. Но калі это рэальны карнік, які выконваў з задавальненнем там загады, ён павінен быць пакараны па поўнай праграме. Датычна узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, такіх рэгулярных войскаў, тут мне вельмі шкада. Тут вялікія рызыкі, сур'ёзная такая чорная хмара насоўваецца на Беларусь. Рэальна 1000 людзей могуць загінуць. Трагедыя для нас. Тым больш на фоне таго, што і так маем дэмаграфічны крызіс. Сітуацыя вайны, сітуацыя трымаць язык у адным месцы, маўчаць, думаць, што это все нормально, все правильно робіцца. Па-іншаму сябе павінныя грамадзяне паводзіць. Па-іншаму яны павінныя былі сябе паводзіць і ў 2020 годзе. І наступствы будуць, на жаль. Это, безумоўна, это трагедыя. Датычна Лукашэнкі, мне здаецца, што стратэгія Крамля датычна яго сур'ёзна зменіцца. Я ўжо памыляўся ў таймінгу. У Крэмлі ведаюць, што Лукашенко патэнцыйны здраднік. Я думаў, што аперацыю па ім правядуць узімку ці ў пачатку вясны. Гэтага не здарылася, а пасля этой гісторыі я б нічога абсалютна не выключаў. Дарэчы, чаму все-таки Крэмль не прымаў рашэнне змясціць Лукашенку? Вось прычына. Кремль прорахував, що в разі, тобто частина населення, вона не сприймає Лукашенка взагалі, а частина його сприймає досить добре. Є частина, яка
сприйме будь-якого диктатора, який скаже, що ви знаєте, батько пішов, але от я його буду продовжувати його політику. Так от ця частина, яка готова сприйняти когось іншого, крім батька, і щоб то він продовжує його політику, вона менше 1/3, менше. Тому що білоруси, ті, що купилися на стабільність, їх насправді досить значна кількість. І коли Кремль почав розраховувати, що ми зараз приберемо Лукашенка, поставимо когось іншого, і він буде продовжувати його політику, опинилось, вони стали перед тим фактом, що в разі того, якщо Лукашенко буде зміщений або недобровільно, грубо кажучи, піде з посади, може бути щось надзвичайне, Білорусь може вибухнути, об'єднаються необ'єднані сили, і як воно далі піде, незрозуміло, тому що є віддані виключно саме Лукашенка особи. Тому вони вирішили, що краще зараз худо-бідно тримати Лукашенка в тій ситуації непевнені, ніж спробувати якісь там заворушення. Заворушення можуть кардинально поміняти всю ситуацію не просто в Білорусі, а взагалі на прикордонні. Мне здаецца, што вакол Беларусі аднавіліся працэсы, якія будуць мець вельмі сур'ёзны ўплыў на Беларусь. Ну і давайте разгледзім такі вось прагматычны сцэнар, калі вось гэтыя падзеі на вайне, гэта яшчэ такая доўгая песня. У кожным разе, у папярэдніх відэа я пра гэта казаў, што сур'ёзныя перамены яны незваротныя. Ужо па Расіі, адпаведна і па Беларусі, ударылі вельмі балючымі санкцыямі. Ну а калі пройдуць выбары ў Злучаных Штатах і новы рашучы прэзідэнт, што б там пра яго не пісалі, што там ледзьве не сябар Пуціна, это все лухта. Там асоба, канешне, непрадказальная, эпатажная, ну але хрысціянін. Я думаю, што асоба з паняццямі разумее нацыянальныя інтарэсы Злучаных Штатаў, і ў межах гэтых нацыянальных інтарэсаў насамрэч Беларусь і Украіна гэта вельмі важныя кропкі на зямным шары. Ну што гэты чалавек зробіць? Ужо планы гэтыя агучаныя. Зменіць энергетычны баланс на планеце Зямля. Для гэтага дастаткова там зняць квоты з амерыканскіх здабытчыкаў сыравіны, змовіцца з саудытамі. Карацей, складзецца сітуацыя, што расейцам не будзе за што ваяваць. Таму што пакуль што нафта-даляры, там нафта-юані і все што заўгодна цяшэ да іх поўным ходам, а гэта ўсё спыніцца, не змогуць яны ваяваць. Эканамічнае абрынанне, адпаведна, ў Беларусі тое самае можа адбыцца, і трэба на гэта разлічваць. І украінцы таксама гэта все пралічылі. Вось паслухайце сцэнар ад Віктара Ягуна. Насправді Росія ставить ставку на те, що вона може протриматися ще рік. Кінець 25-го року для неї це крайній термін, а це все на фоні тої економіки, яку вони мають. А економіка в них реально серйозна ситуація, і ця серйозна ситуація буде усугублятися з кожним, навіть не роком, з кожним місяцем. І, власне, у цей період, кінець 25-го року, це може бути просто вау. Я розумію, що ми так само сподіваємося на якогось там, не знаю, чорного лебедя, грубо кажучи, що може статися. І це все може просто кардинально поміняти ситуацію. Ну, але якщо прогнозувати, то десь отак от. Тобто ми маємо ще рік витримати цю навалу. Я зараз скажу такую рэч, магчыма, дзе хто будзе мяне крытыкаваць. Чым хутчэй беларусы разбяруцца з рэжымам, тым это больш выгадна для Беларусі. Паверце, тым гэта адцягне нас ад вельмі сур'ёзных рызыкаў будучыні. Таму што калі справа зацягваецца, то і Беларусь застаецца ў расійскай арбіце, хоць мне здаецца, Расія амба, лясне там гэты пуцінскі рэжым, прычым нават не ў доўгатэрміновай перспектыве, можа быць, у кароткатэрміновай ці ў сярэднетэрміновай. І Беларусь застаецца, напрыклад, у арбіце, скажам, Китая. То Китай рыхтуецца да Трэцяй сусветнай вайны. Гэта яшчэ большае зло. Кітайцы на межах Беларусі ўжо ўсталёўваюць найноўшае радыёэлектроннае абсталяванне для выведкі. Это ўжо вядомая інфармацыя. На Захадзе пра ўсё пра гэта ведаюць. І Кітай, да чаго это все прывядзе? Так? Кітай зацікаўлены ў дэстабілізацыі заходняй цывілізацыі, рыхтуецца да вайны. 28-30 год, калі это можа пачацца. І это будуць наступствы.
горшая, чым у другую сусветную. Тады ядравай зброі не было. Это будуць наступствы роўныя з крывавым потопам 17 стагоддзя. Таму чым хутчэй знесены будзе гэты рэжым, тым это больш выгадна для Беларусі. Ну хто б мог яго знесці? Там падрыхтаваныя да любых сцэнараў, любых закалотаў. Толькі па сітуацыі на сёння мне так бачыцца, вайскоўцы ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь не замараныя ў крыві. І зараз гэта можа скласціся сітуацыя на вайне з Украінай такая, што думка падобная прыйдзе беларускім ці лукашэнкаўскім вайскоўцам у галаву. Іначай, але я думаю, што все адно штосьці такое ў Беларусі адбудзецца, што людзі будуць вымушаныя пераасэнсаваць каштоўнасці. Я спадзяюся, што все-таки гэтыя рэчы будуць без апакаліптычнага налёту. Давайце разам сачыць за падзеямі.